Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зернятки. З вами Усмішка і час казки. Час зимової казки. Мануель і Діді. Пригоди мишенят взимку. Возера пакрылася льдом. Мануэль і Діді збудавалі сабе караблік, каб катацца па лёдзе. Свежы вецер гоніць караблік па бліскучым лёдзе. Мышаняты заўважаюць некалькі палонак. Раптам з адной высоўваецца рыба і крычыць: «Дапамажыце! Мяне хоча злавіць мядзведзь!» У Мануэля ёсць ідэя, як прагнаць мядзведзя. Ён прыносіць чорную фарбу і малюе на ветразі страшэнны твар. На наступны дзень мядзведзь зноў прыходзіць парыбачыць і раптам заўважае, што на яго насоўваецца маленькі жоўты трохкутнік. Спачатку звер проста здзіўляецца. Трохкутнік усё расце, і вось мядзведзь бачыць жахлівы твар. «Ратуйце! Пачвара!» – крычыць мядзведзь і ўцякае. «Бачыш, як гэта робіцца?» – кажа Мануэль рыбе. «Цяпер ён надоўга забудзе пра рыбалку». І рыбка сардэчна ківае сябрам. Мануэль пайшоў на прагулку і заблукаў. Яму вельмі холадна. Ён бы пераначаваў у дупле, але, на жаль, там няма дзвярэй. Мануэль вылазіць з дупла ды ідзе праз глыбокі снег. Раптам далечыні заўважае дым, які падымаецца ўверх. Што гэта такое? О, гэта ж труба! Адкуль яна тут узялася? Дзіўна! З трубы ідзе цяпло. Мануэль грэе лапкі. І тут у мышкі з'яўляецца ідэя. Мануэль прыносіць з лесу палкі і кладзе іх у трубу. Вось зараз будзе цяплей, думае ён. А тут знізу адчыняюцца дзверы, і адтуль выглядае барсук. «Ты што робіш?» – крычыць ён Мануэлю. «Ты ж заткнуў мне комін! Хутчэй даставай палкі!» Потым барсук падабрэў і запрасіў Мануэля на зіму сваю нару. А Діді даўно ўжо тут. Як жа ім добра утрох. Аднойчы Мануэль і Діді бачаць, як варона імчыць з гары на дзвюх дошках. «Вось гэта клас!» – захоплена кажа Мануэль. «Я б таксама з'ехаў разок».
і мишаняти йдуть до барсука. «Падарыш нам один гарбуз со своих запасаў?» – просіць Мануэль. Барсук здзіўляецца, але дае гарбуз. А Мануэль і Дзідзі робяць дзірку ў гарбузе. Барсук назірае за імі і здзіўляецца яшчэ больш. А вось Дзідзі ўжо здагадаўся, што прыдумаў Мануэль. І мышаняты ляцяць з гары на гарбузовых санях. Ой-ой, толькі б усё добра закончылася, унізе даліны возера. Тарась! Лёд яшчэ занадта тонкі, і гарбузовыя санкі плюхнуліся проста ў ваду. Моцна трымайцеся, мышаняты! Але ўсё абышлося. Гарбуз плыве, як човен. Добрай вам забавы, сябры! Мануэль і Дзідзі сустрэлі варону, якая скрала кавалак сыру. Варона ўжо наелася. «Хочаце, можаце даесці», – прапануе яна. Сябрам двойчы казаць не трэба. Яны наядаюцца, бо сытымі лягчэй перажыць зімовыя маразы. Мышаняты ўжо наеліся, а невялікі кавалак сыру яшчэ застаўся. «Дзідзі», – кажа Мануэль, – «аднясём яго горным мышам. Няхай парадуюцца». І сябры нясуць сыр угару. Ох, цяжкі сыр! Пад вечар яны нарэшце дайшлі да пячоры горных мышэй. Мышы сабраліся каля газавай лямпы, і тут заходзяць Мануэль і Дзідзі з сырам у лапах. Мышы вельмі радыя гасцям і сырнаму падарунку. Ну што ж, іх чакае доўгі і прыемны вечар. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. До новых казачных сустрэч!